Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і, як звычайна, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, думаю, ужо звыклым стаў гэты дзень. Ну вот час, бачыце, трошечку тэхнічны момант, затрымалі наш выхад. Адразу скажу, гэта не нашага гостя віна Еўрарадыо. Мы тут трошечку зацягнули запіс папярэдняй праграмы, але тым не менш, нарэшце разам з намі дырэктар агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, экс-дыпламат Валерый Ковалевскі. Добрый день, спадар Валерый. Добрый день, спадар Зміцер. Спадар Валерый, я тут нарыхтаваў вельмі шмат розных да вас пытанняў, але давайте я, можа быть, пачну, тому что ёсць ужо пытанні ад наших гледачоў. Яны вот загадзя адпраўлялі сюды у чат. Дарэчы, дзіўна, але чамусьці ад гледача пад нікам агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва пытанняў няма. Так і пазначылі, пытанняў няма. Дзіўна, вы ўсё ж таки рыхтуйцеся лепш да таких вось камунікацый у чаце. Шчыры беларус пытаецца, што адбываецца? Такое адчуванне, што Еўропа перагарнула старонку у абмен на вызваленне часткі палітвязняў. А як жа іншыя? Максим, ці перагарне Еўропа старонку? Якія вашыя прагнозы? Што вы робіце, каб яны не перагарнулі? Бо рэпрэсіі працягваюцца, мы сядзім у эміграцыі, вяртанне на радзіму не прадбачыцца пры такой уладзе. Ну вот, калі ласка, адказвайце. Да, перш пачну з бягучай сітуацыі, а пасля, можа, пяройдзем да прагнозаў. Дык вось, я на сённяшні дзень не бачу ніякіх прыкметаў таго, каб еўрапейскі звяз ці Злучаныя Штаты і іншыя заходнія краіны памянялі сваё стаўленне да рэжыма Лукашэнкі і да сітуацыі ў Беларусі. Ўсё ж такі рэпрэсіі працягваюцца, тысячы палітычных зняволеных застаюцца ў турмах, рэжым Лукашэнкі працягвае дапамагаць Расіі у агрэсіі супраць Украіны, таму няма ніякіх сур'ёзных падставаў для таго, каб мяняць палітыку. Пры гэтым мы бачым, што рэакцыя еўрапейскага звязу, напрыклад, і Злучаных Штатаў на вызваленне палітычных зняволеных досыць стрыманая. То бок гэтыя ацэнкі такія, што нагадваюць пра тое, што вельмі шмат людзей застаюцца за кратамі, што тыя, хто быў вызвалены, яны ўсё ж такі невінаватыя людзі і не павінны былі быць у гэтых турмах. Калі ўжо казаць пра прагнозы, то тут, я думаю, ёсць, канешне, шмат варыянтнасць, могуць быць розныя сітуацыі. Гэта будзе залежаць ад таго, як будзе працягвацца гэты працэс вызвалення людзей. Учора мы бачылі некаторыя заявы з Беларусі, што гэты працэс можа працягнуцца і што могуць быць іншыя групы да вызвалення да 17 верасня у прыватнасці, і разам з тым мы таксама хацелі бачыць, што гэты працэс працягваецца, што ён развіваецца. Але пакуль не будзе паралельна зніжэння рэпрэсій у Беларусі, таго, каб ўсё ж такі не замяшчаліся тыя людзі, якія вызваляюцца новымі палітзняволенымі. Я думаю, што гэты баланс і ў вачах міжнароднай супольнасці будзе заставацца нулявым фактычна. Але тым не менш, маё такое адчуванне, тое, што я бачу, мой аналіз паказвае, што новыя дыпламаты рыхтуюцца до 25-го года, яны спрабуюць стварыць вось гэтую крытычную масу станоўчых нейкіх крокаў, якія можна будзе паднесці захаду і сказаць: паглядзіце, у нас ўсё ж такі штосьці робіцца. Мы прыслухаліся, ці не прыслухаліся, але тым не менш мы робім гэта сыходзячы са сваіх інтарэсаў, і вы не можаце ігнараваць тое, што мы робім. Вы павінны гэта улічыць. Як і на этапе перадвыбарнай кампаніі, так і пасля таго, як будуць падлічаныя галасы, нават калі гэтыя выбары будуць непрызнаныя дэмакратычнымі, тым не менш рэжым будзе настойваць на тым, што пэўны прагрэс у Беларусі ўсё ж такі адбываецца. І як на гэта адрэагуюць заходнія краіны, я думаю, будзе залежыць ад таго, як будзе пазіцыянаваць гэтую сітуацыю дэмакратычны рух. І не толькі палітычна, камунікатыўна, але таксама і сваімі дзеяннямі. Што зможа паказаць дэмакратычны рух, паказаць, ці мы здольныя ўплываць на сітуацыю ў Беларусі, ці мы здольныя самыя ўплываць на гэтыя падзеі, зрываць сцэнарый Лукашэнкі і ствараць некую станоўчую павестку дня самастойна, не абавязкова толькі з дапамогай заходніх краін.
пакуль не згубілася думка, тому что гэта вельмі важна, дакладней не думка, а вот ваша тэза, што ў дадзеным выпадку, на ваш погляд, здольныя могуць зрабіць дэмсілы, каб ўсё ж таки уплываць, удзельнічаць, уздзейнічаць і гэтак далей, вот все тое, пра што вы сказали. Да, не ў першы раз мы звяртаемся да гэтай тэмы, што мы можам рабіць дзеля таго, каб уплываць на сітуацыю Беларусі. На сённяшні дзень, канешне, прысутнасць дэмакратычных сіл у Беларусі у самой нашай краіне яна даволі моцна звужаная, і трэба надаваць гэтаму увагу. Бо і камунікатыўна, я так думаю, што можна было значна больш рабіць з улікам таго, што камунікацыя на сённяшні дзень з'яўляецца адзіным такім, магчыма, інструментам, праз які можна быць пастаянна прысутным у гэтай прасторы. Ну, але таксама падтрымліваць і намаганні па забеспячэнню мабільнасці беларусаў. Это тое, што на сённяшні дзень можна сказаць, што баланс адмоўны, што, напрыклад, візавая палітыка краін еўрапейскага звязу да беларусаў застаецца складанай, грувасткай, неэфектыўнай, і гэта стварае сярод беларусаў адчуванне таго, што беларусы не цікавыя Еўропе, што нам не хочуць ісці насустрач, нягледзячы на тое, што дэкларатыўна, палітычна еўрапейцы кажуць, што так, Беларусь частка еўрапейскай сям'і. І так мы хацелі бачыць, каб у Беларусі была гэта еўрапейская перспектыва. Але відавочна, што гэтыя словы разыходзяцца са справай. І вось нейкім чынам трэба выбудаваць гэтыя сувязі, каб дэкларацыі канвертаваліся ў канкрэтныя справы на карысць беларусаў. Якім чынам? Ну, вы, ў прынцыпе, былі вось міністрам замежных справаў у кабінеце. У вас была магчымасць вот гэта выбудаваць, чаму не атрымалася? Ну, я могу сказаць, што сапраўды рабілася немало працы на гэтым кірунку, мабільнасць заўсёды была прыярытэтам і застаецца прыярытэтам, сыходзячы вось тых заяваў, якія я бачу ад чальцоў кабінета, ад офіса Святланы Ціхановскай, коардынацыйнай рады. Усе гэтаму надаюць падвышаную увагу. Але зноў жа гэтая увага таксама павінна канвертавацца ў дзеянні. Такія больш выразныя кампаніі для того, каб даводзіць інфармацыю і некія канкрэтныя прапановы да нашых партнёраў. Замест гэтага мы бачым такія даволі такія трывожныя сітуацыі, напрыклад, як высылка беларусаў са Швецыі. Як гэта адбылося? Ну, это реальны інцыдэнт, з якім трэба разбірацца, і наколькі мне вядома, вывучаецца сітуацыя, што здарылася, напрыклад, у той самай Швецыі. Ну, але працаваць над пытаннямі той самай мабільнасці, якая вельмі блізкая для большасці беларусаў, бо многія хацелі б падарожнічаць, выязджаць з Беларусі па розных справах. Я думаю, што гэтую працу, гэтую дзейнасць можна яшчэ далей узмацняць. Я вярнуся да ўсё ж таки ўсе тых вызваленняў палітвязняў. Вы узгадалі чарговую групу 30 чалавек, якія павінны выйсці па так званай амністыі, то есть вот людзі, якія ў прынцыпе ніякае злачынства не здзейснілі, але яны мусяць яшчэ прасіць прабачэння і прасіць аб амністыі, но тым не менш па памілаванні, тым не менш па памілаванні яны выходзяць. Мне казалі у тым ліку і замежныя эксперты, той же самы Аркадь Мошас, да прыкладу, пра тое, што заходняе грамадства, заходнія палітыкі не пойдуць на дадзеным этапе, прынамсі на нейкі гандаль з лукашэнкаўскім рэжымам, што, маўляў, ты вызваляеш палітвязняў, вот ён вызваліў, а мы тут зараз, ну, умоўна, там здымем вот такія-то санкцыі ці яшчэ што-небудзь. Гэта не тое. Но вы ужылі такую фразу крытычная маса набіраецца вось гэтымі вызваленнямі. То есть сапраўды яно так вот можа ў гэтым раз спрацаваць, што Захад паставіў умовы, павінны выйсці ўсе палітвязні на волю, павінен быць спынены міграцыйны крызіс. Ну, усім вядомыя гэтыя умовы, скажем так. Пакуль гэтыя умовы толькі па нейкай кропельцы выконваюць, Захад увагі не звяртае. Крытычная маса набіраецца. Вот так вот думаю, што спрацуе? Крытычная маса накапліваецца. Я думаю, што Захад звяртае увагу на гэтыя крокі. Тут таксама пытанне ў тым, што баланс па-ранейшаму застаецца не на карысць рэжыму. Всё ж такі ва ўмовах, калі адныя людзі вызваляюцца, іншых людзей арыштоўваюць і садзяць у турмы, то гэта неяк абнуляе, нейтралізуе гэтыя аргументы з боку рэжыма. Гэта не азначае, што заходнікі да гэта не прыслухоўваюцца, але
тым не менш думаю что тут рано ці позна рэжым таксама мусіць прыйсці да высновы про тое что все ж таки немагчыма чакаць дамагацца нейкае змягчэння пазіцый з боку захада без таго каб не спыняць рэпрэсіі без таго каб не зніжаць іх узровень і жорсткасць і это ўжо таксама пытанне да наших партнёраў на захадзе якім чынам яны сфармулююць гэтую рэакцыю на вызваленне то бок не просто акалады рэжыму за тое што яны ідуць на такія крокі але таксама і казаць про тое что нет гэта недастаткова трэба каб было зроблена значна больш тут таксама трэба казаць і пра сістэмныя змены у самім рэжыме у самой Беларусі то бок прыняцце нейкіх законаў ці адмена нейкіх законаў якія робяць краіну рэальна рэпрэсіўнай тут я хацеў бы звярнуцца да досведу пасля 2014 года калі адбылася анексія Крыма России і многія заходнія краіны ацанілі вельмі станоўча што Лукашенко ўсё ж таки захаваў такі умоўны нейтралітэт у тым канфлікце яны пашлі насустрач рэжыму аднавіліся многія сувязі былі прыпыненыя санкцыі распачаўся палітычны дыялог праходзілі штогадовыя сесіі па правах чалавека ў Брусэлі Вашынгтоне ў Менску па ратацыі і тым не менш вось гэтыя ўсе механізмы ніводзін з іх не быў скарыстаны для таго каб дамагчыся ад рэжыма змякчэння сістэмнага змякчэння вось гэтых аўтарытарных практык то бок дыялог быў але Лукашенко захоўваў сваю ўладу ён яе памнажаў ён яе ўмацоўваў я не думаю што мы зараз можам дазволіць сабе паўтарыць тую самую памылку якая была зроблена пасля 2014 года калі нармалізацыя у адносінах з боку захада ніякім чынам не падмацоўвалася сістэмнымі зменамі ў самой Беларусі Давайте, может быть, трошку працягнем гэтую тэму і ўжо ідуць анансаваныя наступныя хваля вызваленняў. Пра гэта казаў той же самы Воскресенскі. Тут мы вернемся да яго яшчэ раз, але перш за ўсё сёння дакладней далі інфармацыю пра тое, што ён дзе-то там выказаўся, што за пачобутам хай прыедзе Сікорскі, міністр замежных спраў Польшчы. Зразумела, это ж сам Воскресенскі паставіў умову, каб Сікорскі прыехаў за пачобутам. Сікорскі ж, конечно, будзе прыслухоўвацца, што там яму цэлы Воскресенскі сказаў. Але гэта так працуе? Я не думаю, что гэта калі вот як дыпламат вот скажите вот як яно тут у дадзеным выпадку ведаеце бываюць розныя выпадкі сапраўды афіцыяльныя асобы высокага ўзроўню могуць рабіць такі крок і ўмешвацца ў такую сітуацыю калі гэта дапамагае справе асабліва калі ў гэта можа быць нейкі працяг і можна казаць пра тое што гэта будзе не адзінкавая акцыя якая можа быць скарыстаная прапагандай там і нейкім чынам інтэрпрэтаваная што вось тут ёсць факт прызнання тут палякі сталі на калені там і вымалілі вызвалення Анджэя Пачобута я думаю што калі у гэта ёсць нейкая перспектыва развіцця такого дыялогу каб здымаць вось гэтыя вельмі складаныя і балючыя моманты ў адносінах мы тут можам назваць міграцыйны крызіс і перакрыццё мяжы і у прынцыпе агульнапалітычную сітуацыю Беларусі то я б такого таксама не выключаў прынамсі міністр Сікорскі вельмі дасведчаны чалавек яго нельга абвінаваціць у тым што яго мяккі нораў ці адсутнасць прынцыпаў нейкіх каштоўнасцяў наадварот ён якраз такі адносіцца да такіх даволі жорсткіх прынцыповых паслядоўных палітыкаў у знешнепалітычнай дзейнасці таму я б тут не выключаў такіх варыянтаў але гэта конечно не можа быць зварот з боку Воскресенскага ці нейкіх настолькі маргінальных фігур ёсць жа ж такая практыка я так разумею у палітыцы калі нейкія асобы высокага палёту штосьці хочуць прамовіць але не могуць з той ці іншай нагоды то гэта іх там паяцы это выконваюць эту ролю абсолютно але такое запрашэнне якое прыходзіць з боку паяцца яно так і ўспрымаецца і конечно таксама звяртаючыся да гэтага пытання ці змог бы Сікорскі прыехаць ці не
многія высокапастаўленыя асобы рабілі званкі Лукашэнку дзеля таго, каб дамагчыся тэлефонныя званкі, каб дамагчыся вызвалення тых ці іншых людзей. Это было з Ізраіля, са Злучаных Штатаў. Такія прэцэдэнты былі. І гэта кантакт. Гэта таксама рэальны жывы кантакт. Можа, ён не асабісты, але тым не менш мы бачым, што нават і ў гэтай гісторыі, ў нашай сучаснай, былі такія выпадкі, калі афіцыйныя асобы высокапастаўленыя ішлі на такія крокі. У дыпламаты вот гэтыя знакі там не ці нейкія там даты, я так разумею, што ўсё ж таки маюць значэнне, бо такім чынам спасылаюцца нейкія сігналы. Безумоўна, не проста так, калі размовы і калі вызваленне пачобута адбудзецца, то гэта адбудзецца до 17 верасня. Вот до гэтай даты прымеркаванае вызваленне. Мы ўсе ведаем, што азначае для Польшчы гэтая дата, але як вот на дыпламатычнай мове гэта считываецца? Я думаю, что дыпламаты, прафесійныя дыпламаты могуць развярнуць любы факт, любую падзею так, як гэта адпавядае нейкаму палітычнаму моманту і палітычным сваім задачам. То бок, дзесьці ўзмацніць эфект, дзесьці яго аслабіць гэты эфект. Камунікацыйна гэта можна зрабіць, і вы таксама, як журналісты, ведаеце, сіла слова, яна такая. Можна карыстацца ім як сур'ёзным інструментам. І сама дата 17 верасня, яна, конечно, неадназначная і для беларусаў таксама, бо ёсць розныя меркаванні, што гэта значыць для Беларусі, для адзінства нацыі. Тут ёсць шмат меркаванняў, я б не хацеў туды заходзіць менавіта ў гэтую гісторыю, але, канешне, калі б гэта адбылося 17 верасня, то это была б нейкая спроба штосьці сказаць, але што вы можете на сённяшні дзень сказаць, што рэжым можа даказаць вось гэтым, неяк прынізіць годнасць ці там уязвіць нейкім чынам польскую дзяржаву, польскі народ. Я не думаю, што тут на сённяшні дзень такія мяккацелыя палякі, што яны будуць за гэта перажываць. Для іх важная задача вызвалення Анджэя Пачобута. Яшчэ один момант, яшчэ одна фраза, дакладней там тэзіс, які закінуў Воскресенскі падчас эфіра у свайго дружка Азаронка про тое, што, маўляў, такая ситуация, нам трэба папаўняць бюджэт, адпусцім мы гэтых 50 змагароў, а затое там захад здыме санкцыі, і мы будзем там, вот, каб былі грошы на выплаты дэкрэтніцам, там цяжарным і гэтак далей, гэтак далей. То есть я пакіну нават момант, што гэта канкрэтна размова ідзе пра гандаль. Вот чувак так как бы спокойно кажа, што мы прадаем за санкцыі, за зняццё санкцый гэтых людзей, пакінем гэта. Але калі нават мы кажам пра назапашванне вот гэтага ўсяго працэсу, то вызваленне і санкцыі у дадзеным выпадку, якія накладзеныя на рэжым і на эканоміку рэжыма, яны адно да другога маюць дачыненне? Я не думаю, что это будзе таким разумным і дальнабачным падыходам з боку краін захада, які ўводзілі санкцыі за рэпрэсію Беларусі, здымаць гэтыя санкцыі за вызваленне палітзняволеных пры тым, што рэпрэсіі працягваюцца. То бок можна просто прыйсці, калі лагічна так развіваць гэтую думку, можна прыйсці да сітуацыі, калі будуць выпушчаны 1400 чалавек, будуць набрадзеныя яшчэ 2500, але не застанецца санкцый. Не застанецца тых рычагоў уплыву, якія прывялі да вызвалення. Чакайце, тут же вот вы сказали, санкцыі накладзеныя за рэпрэсіі. Але калі вось узяць тыя санкцыі, якія існуюць, і выдзеліць тыя, которые былі накладзены за рэпрэсіі, то гэта будзе востока. Абсолютно верно. І гэта сапраўды праблема таксама для рэжыма. Яны не могуць не разумець, што ёсць санкцыі, якія ўводзяцца ў сувязі з удзелам Лукашэнкі ў вайне. І на сённяшні дзень гэтыя санкцыі маюць вельмі выразны практычны змест. То бок абмежаваць магчымасці военно-прамысловага комплексу Беларусі ў дапамозе расійскім военным, каб яны працягвалі сваю агрэсію супроць Украіны. То бок да заканчэння вайны можна чакаць толькі ўзмацнення гэтых санкцый. Яны не будуць зніжацца. Яны будуць па-ранейшаму далей уводзіцца для таго, каб не дазваляць ВПК Беларусі дапамагаць расіянам. Яшчэ один момант, калі мы кажам пра вызваленне палітвязняў, я прачытаў такое меркаванне, што ўсё гэта робіцца, можа быць, пакуль што нават не з прыцэлам на зняццё, разлікам на зняццё санкцый, а з разлікам з вывядзеннем з-пад санкцый аднаго чалавека.
міністр замежных спраў Рыжанкова. Паколькі ён знаходіцца ў санкцыйным спісе, афіцыйна ён не можа наведаваць краіны еўразвязы як мінімум, і маўляў, а яму вельмі хочацца там ці трэба рэжыму, каб ён прысутнічаў на тым жа самым пасяджэнні АБСЕ, якое будзе дзе на Мальце, здаецца. Вот. І маўляў, такім чынам вось яму візу здабываюць ці там вывесці яго магчымасць з-пад санкцый, як некалі вывелі Макея. Ёсць рацыя ў гэтых? Я не думаю, што ў гэтым ёсць рацыя. Калі АБСЕ палічыць неабходным запрасіць Рыжанкова, то яго запросяць. Ну, АБСЕ это адзін канкрэтны выпадак, а ёсць жа ж іншыя канферэнцыі, шмат якіх, на якія, можа быць, па Еўропе хацеў бы паездзіць міністр. АБСЕ все ж таки это междержавная организация, и Республика Беларусь з'яўляецца одной з краін удзельніц. То бок у гэтым сэнсе Республика Беларусь мае права на удзел у таких мерапрыемствах. І таксама як сёння Рыжанков мае права прыехаць у Аўстрыю, там дзе знаходіцца штаб-кватэра АБСЕ, і прыняць удзел у нейкіх мерапрыемствах у дзейнасці АБСЕ там на месцы. Я тут не бачу такой лагічнай сувязі, што нейкія дзеянні прымеркаваны менавіта да таго, каб у яго была такая магчымасць. Калі казаць пра нейкія іншыя мерапрыемствы, напрыклад, там Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы ці Варшаўскі форум па бяспецы, які вось будзе тут літаральна праз месяц, то гэта не дзяржаўныя арганізацыі, іх арганізуюць, яны робяцца пры падтрымцы часта дзяржаўных установаў, але тым не менш гэта прыватныя ініцыятывы, якія могуць абсолютна прымаць рашэнне пра запрашэнне ці не запрашэнне, але тут пытанне ўезда ўжо будзе ўзгадняцца з мясцовымі ўладамі. Так што тут асабліва Рыжанкову няма куды ехаць. Мы можам на сённяшні дзень можна сказаць пра генасамблею ААН у Нью-Йорку, якая адбудзецца праз некалькі тыдняў. Гэта саміт ОБСЕ, міністэрская сустрэча АБСЕ, гэта сустрэча па кліматычных зменах у Баку, але гэта будзе Баку, у Азербайджане, там, дзе у Рыжанкова няма ніякіх абмежаванняў. Так што сказаць пра тое, што тут ёсць шмат нейкіх мерапрыемстваў, ёсць нейкіх шмат нагодаў для того, каб прыехаць у Еўропу, насамрэч у Рыжанкова такого няма. Я працытую з тэлеграм-канала Дзяніса Мельянцова одну фразу, якую вот мне падаецца яна пасуе і да тэмы палітвязняў, і да тэмы налажвання, спробы налажвання там стасункаў з захадам. А вот як вы просто пракаментуеце? Адзін абзац прачытаю, даволі цікавы, но вельмі такі с такими гульнями такі допіс, але тым не менш на мове оригинала. Очевидно, что либерализация внутриполитических практик и уступки Западу по вопросам организации избирательного процесса как предварительные условия нормализации отношений останутся в прошлом. Возможны будут либо прагматичные размены, политзаключенные на отмену санкций, либо уступки на принципах взаимности. Главная проблема в данном случае заключается в том, что Минск должен убедить Запад в том, что Беларусь ему нужна как субъект для взаимоотношений, чего Запад пока не понимает. В европейских столицах и в Вашингтоне Беларусь видится либо как страна, полностью зависящая от РФ, либо как субъект, которому отношения с Западом нужны больше, чем Западу отношения с Беларусью. И поэтому Запад будет ставить условия, какие захочет. Ну, далее можно там глядеть по тексте, але вось насычаны такі абзац, шмат усяго. Як бы вы пракаментавалі гэтую всю? Як і гандаль, як размен, так і далей про тое, што Мінск павінен пераканаць Захад, што вот ён яму патрэбны. Ну, я скажу так. Па-перш, калі казаць пра тое, ці Захад будзе выстаўляць нейкія новыя умовы, напрыклад, там па правядзенні вольных выбараў, будзе час і для такіх умоў. На сённяшні дзень яны не надта актуальныя. Няма ні ў кога сумневу ў тым, што такія выбары на сённяшні дзень немагчымыя. Ва ўмовах, калі тысячы людзей знаходзяцца ў турмах, калі палітычныя лідары не могуць браць удзел у выбарах, калі няма грамадзянскай супольнасці, няма незалежных медыя, каб яны суправаджалі
асвятлялі, інфармавалі беларусаў про то, як праходзяць кампаніі, які ёсць кандыдаты. На сённяшні дзень просто няма базавых умоваў нават для правядзення дэмакратычных вольных выбараў. Але да гэта можа прыйсці. Але я спадзяюся, што калі ўжо будзе весціся размова пра вольныя выбары, то будзе дэмакратычная ўлада, якая будзе здольная правесці менавіта такія выбары ў нармальных умовах. Што тычыцца вось гэтай думкі пра тое, што Беларусі трэба ці захаду трэба пераканаць саміх сябе ці афіцыйнаму Мінску, што яны патрэбныя. Мы займаемся на сённяшні дзень такой самай працай. Дэмакратычныя сілы спрабуюць пераканаць краіны захада, міжнародную супольнасць увогуле у тым, што Беларусь, якая будзе дэмакратычна, незалежнай, суверэннай і еўрапейскай, яна ў інтарэсах менавіта рэгіянальнай бяспекі таго, каб глобальныя інтарэсы таксама не закраналіся. Бо мы пабачылі, што праз ігнараванне Беларусі, праз незаўважанне Беларусі рэжым Лукашэнкі стаў пагрозай міжнароднаму міру і бяспекі. І гэта абсолютна новы ўзровень яго за 30 гадоў кіравання. Тады, калі першым гэтым было момантам, калі быў захоплены самалёт Ryanair. І ў гэтым сэнсе мне здаецца, што аўтар гэтага паста ён просто не разумее, што тая сітуацыя яна можа быць развернута на 180 градусаў наадварот, і гэта можа насамрэч мабілізаваць міжнародную супольнасць да таго, каб падысці да рэжыма Лукашэнкі ў вельмі сур'ёзна. То бок мы ставім, памяшчаем Беларусь на мапу, уключаем яе ў парадак дня міжнародны, і атрымліваецца мабілізацыя дзеянняў, вельмі сфокусаваная палітыка для таго, каб Беларусь стала дэмакратычнай. І там месца ўжо дыктатуры не будзе ў гэтым рэжыме. Беларусь павінна будзе стаць дэмакратычнай дзеля таго, каб больш не быць пагрозай для міжнароднага міру і бяспекі. Глядач под нікам агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва піша: спадар Лукашук не заклікае, а вы ўсё адно подписывайтеся на соцсеткі агентства. Я не заклікаю, тому что, наколькі я памятаю, на мінулым тыдні яшчэ не было соцсетак. Ці ўжо былі? Ужо былі. У любым выпадку я попрошу, каб наш СММщик даў спасылачку. Ну, ці вы самі, шановны агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, скіньце спасылачку, і я заклікаю усіх подписываться на соцсеткі той установы, дырэктарам якой з'яўляецца наш госць і у якой працуюць выдатныя людзі. Мы іх ведаем, не называем, ну, можа, спадар Валерый назаве, калі хоча, тых людзей, з кім ён працуе, але тым не менш подписывайтеся, каб сачыць па магчымасці, бо выкладаюць то, што можна, што не можна з іх працы. Ну і не забывайце пра YouTube канал Еўрарадыо, подписывайтеся і расшэрвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухалі нашу размову. Хотите нешта дадаць да этой рекламной паузы? Дзякую, вельмі ўдзячны вам за такую увагу. Давайте яшчэ да адной тэмы звернемся. Па-першае, калі ўжо узгадалі Рыжанкова, як вы ацэньваеце от яго запланаваную поездку у Нью-Йорк на Генасамблею ОАН? Гэта нормально? Гэта што чакаюць, на што яны разлічваюць там? Гэта нармальна, і гэта тое месца, як ее называюць часам алімпійскія гульні міжнароднай дыпламатыі. То бок гэта той час, калі просто кульмінацыя вось гэтай міжнароднай дзейнасці, дыпламатыі пад гэты час рыхтуюцца важныя мерапрыемствы, якія маюць глобальнае значэнне. Напрыклад, там будзе саміт будучага будзе адбывацца ў гэтыя даты. То бок прымеркаваныя вельмі розныя важныя мерапрыемствы. Канешне, Рыжанкоў поездку это уже было анансавана, хотя насамрэч это не было анансавана, это было толькі ў паведамленні Белпол, што ў іх ёсць такі інсайт, але тут можна было не сумнявацца тым, што гэтая поездка абавязкова адбудзецца. Ездзіў туды і Макей ўжо пасля пачатку вайны, ездзіў і Алейнік у мінулым годзе, так што можна быць упэўненым тым, што новы міністр таксама там будзе прысутнічаць. Іншая справа, з якой павесткай туды паедзе новы міністр, якія задачы будуць
ставіцца перад ім Лукашэнкам. Чакалася таксама, была такая інфармацыя, што не выключаўся прыезд самого Лукашэнкі, але мы бачым, што ён пазбягае такіх міжнародных мерапрыемстваў, і на саміты ў Нью-Йорк ён прылетае звычайна на юбілейныя даты, і гэта не гэты год, это можа быць у наступным годзе, ну калі, канешне, складзецца так сітуацыя, што Лукашенко яшчэ будзе на сваім месцы. Але зноў жа, я тут не бачу некае выключэння з правіл, тут якраз такі больш мы бачым паслядоўнасць у гэтых практыках. Але тады іншае мерапрыемства, якое плануецца ў дадзеным выпадку правесці ў Мінску, гэта канферэнцыя па міграцыйнай, як она там будзе? Супрадзенню нелегальнай міграцыі. Да, супрадзенне нелегальнай міграцыі. І, ну, нават пакінем па-за межамі тое, што краіна, якая стварыла міграцыйны крызіс на мяжы са сваімі суседзямі, ладзіць канферэнцыю па такой тэматыцы, ладно, але прагучала ўжо, што адпраўленыя запрашэнні дыпламатам, міністрам еўрапейскіх краінаў і нібыта ад шэрагу краінаў атрымалі згоду. Ну, магчыма, конечно, там гэта будзе якая-нибудь там, я не ведаю, там пэўныя краіны, якія і так прыязджаюць, там Сіартра, той же самы, там ці яшчэ хто-небудзь, але ці магчыма удзел некага больш шырокага колу прадстаўнікоў розных краінаў і пра што это можа сведчыць? Ну, я б на сённяшні дзень устрымаўся ад такіх прагнозаў, хто прыедзе, хто не прыедзе, але таксама не трэба это звужаць толькі міністрамі замежных спраў, бо пытанне міграцыі это звычайна ўсё ж такі павестка, это функцыянал для міністэрства ўнутраных спраў, бо там міграцыйныя службы працуюць, гэта могуць быць і памежныя службы і гэтак далей. Так што я думаю, што калі былі абвесткі пра тое, што будзе гэтая канферэнцыя і ўжо пагадзіліся еўрапейскія міністры прыехаць, ніхто не сказаў, што гэта будуць міністры замежных спраў. То бок это могуць быць, скажем так, сфокусаваныя на тэхнічнай праблеме афіцыйныя прадстаўнікі еўрапейскіх дзяржаваў. І, дарэчы, можна казаць і еўрапейскага звязу, бо казалася пра еўрапейскіх міністраў, а не краіны еўрапейскага звязу. Так што, ну, трэба будзе паглядзець насамрэч. Там можа быць і Турцыя, хто прыедзе, напрыклад, ці тыя самыя венгры, якія пагадзіліся б на удзел. Ну, але тут сапраўды тут трэба адзначыць тое, што Лукашенко па-ранейшаму спрабуе выкарыстаць тыя праблемы, якія ён стварае для іншых, для таго, каб падвысіць сваю суб'ектнасць, каб паказаць, што, паглядзіце, я магу ствараць праблемы, я магу і дапамагаць вам знаходзіць рашэнні. Ну і праз такія дзеянні неадназначныя спрабаваць здабыць нейкія палітычныя плюсы і разбурыць гэтую палітычную дыпламатычную ізаляцыю, якой ён жыве ўжо 5-й год. Гэта вельмі балюча, это вельмі складана, і гэта, конечно, вельмі моцна абмяжоўвае магчымасці рэжыма для таго, каб праецыраваць свае інтарэсы і міжнародныя, таксама і замацоўваць уладу Лукашэнкі. Усё ж такі гэтая ўлада застаецца вельмі хісткай, з улікам таго, што беларусы не пагаджаюцца на то, каб перагарнуць старонку не толькі заходнія краіны, але і беларусы таксама. Коротко на тему, просто такая актуальная сённяшняя, там, я так разумею, что скончыўся тэрмін знаходжання на сваім месцы у пасла Китая. Ён сёння з'язджаў, там была сустрэча у Лукашэнкі, там былі гэтыя словы, это ваша родная краіна, там чакаем вас тут заўсёды. Як вы ацэньваеце, наколькі ўсё ж такі вось это кітайскі трэк атрымліваецца у рэжыма, ну, скажем, прапрацоўваць, умацоўваць і наколькі ён дзейсны? Моя ацэнка такая больш стрыманая, чым вось гэтыя такія радасныя паведамленні з адміністрацыі Лукашэнкі. Всё ж такі для Китая Беларусь не можа быць на сённяшні дзень прыярытэтам. Гэта больш у гэтых адносінах значна больш палітыкі, чым рэальна зместу. Тут я магу звярнуцца і да, напрыклад, тых самых ваенных вучэнняў, якія адбываліся ў Беларусі. То бок там было значна больш палітыкі, чым насамрэч магчымасці для таго, каб адпрацаваць нейкую ўзаемадзеянне паміж ваеннымі. Лукашэнку трэба было паслаць сігнал Пуціну, што ў яго ёсць і іншыя сябры, акрамя Пуціна. Кітаю трэба было паказаць нервы еўрапейцам, паказаць, што мы можам праводзіць нейкую дзейнасць ваенную на межах НАТО.
У пытаннях эканомікі, ну, Беларусь па-ранейшаму застаецца такім малапрывабным месцам для эканамічнай дзейнасці, для інвестыцыйнай дзейнасці Китая, як, напрыклад, гэта праецыравалася яшчэ у 15-м годзе, калі былі нейкія дамоўленасці пра тое, што Беларусь можа стаць такім трамплінам, такой платформай для прасоўвання эканамічных інтарэсаў Китая ў ўсходнюю Еўропу. Але нармалізацыі адносінаў няма, па-ранейшаму няма сяброўства Беларусі ў сусветнай гандлёвай арганізацыі. Бадай, што адзінае, што для Китая было б важна, гэта забяспечыць бесперабойны транзіт праз тэрыторыю Беларусі. Бо, скажам так, геапалітычная сітуацыя на Бліжнім Усходзе, яна можа не спрыяць, ці можа зрываць нейкія пастаўкі морам, якія насамрэч ствараюць львіную долю паставак Китая ў Еўропу, гэта, здаецца, до 85%. Але пры гэтым важнасць беларускага калідора транзітнага, яна удзельная, гэта вага, яна ўсё ж таки падвышаецца праз напружанасць там у нейкіх іншых рэгіёнах. Але мы бачым таксама, што і гэтае пытанне апынулася звязаным з патрабаваннямі Китая, з патрабаваннямі Польшчы да Китая, каб, ну, нейкім чынам паўплываць на Лукашэнку, каб вось гэты абмежаваць гэты міграцыйны крызіс ці ўвогуле яго скасаваць. Ну і праз гэта мы ўжо прыходзім да пытання палітычных зняволеных, бо гэта з'яўляецца адной з умоваў польскага ўрада да рэжыму Лукашэнкі. Калі мы ўжо зазірнулі ў той далёкі бок, то давайте таксама вельмі такая шакуючая навіна. Ну, просто поспех грандыёзны спецслужбаў затрымалі цэлага шпіёна, і не абы якога, а Японіі. Это там не якія-небудзь там твіты прызнаваць тэрарыстычнымі у соцсетках, а гэта, вот як вы вот ваша рэакцыя як дыпламата на гэтую навіну? Даволі нечакана, таму што я скажу так, Японія паводзіць сябе досыць стрымана ад пачатку ад 20-го года. За ўвесь гэты час Японія, скажем так, яна выказвалася заўсёды на карысць дэмакратычных памкненняў Беларусі, досыць актыўна падтрымліваюць Украіну у вайне супраць расійскай агрэсіі. Але вось такого актыўнага удзелу ва внутрыпалітычных праблемах Беларусі Японія не займала. І гэта таксама і адлюстроўваецца на ўзроўні дыпламатычных адносінаў паміж Беларусю і Японіяй, это ўзровень паслоў. І в гэтым сэнсе мне досыць нечакана гэта бачыць, што яны, што беларускія ўлады вырашылі ўзяць такога новага закладніка. Вот, дарэчы, калі вот у парадыгме Крыгера меркаваць, вот спрабаваць прааналізаваць сітуацыю, на каго яго можна, у якім абмене яго можна скарыстаць? Болей за то, мы памятаем, што ў беларускай турме зараз яшчэ знаходзіцца японскі грамадзянін, ці дакладней сказаць, беларус японскага паходжання. І гэта таксама адзін з тых фактараў, які Японія ўлічвала пры выпрацоўцы сваёй палітыкі, наколькі яны могуць голасна выказвацца пра сітуацыю Беларусі. Цяжка сказаць, якія тут разлікі ёсць, ці гэта просто прапагандысцкі нейкі эфект, ці яны хочуць скарыстацца чалавекам для таго, каб атрымаць нейкую палёгку ці перацягнуць Японію на свой бок. Ну, але памятаем, што Японія гэта адна з вядучых краін свету, эканамічных і ваенных і палітычных, з вельмі сур'ёзным уплывам на прыняцце рашэнняў па такіх пытаннях. Я не думаю, што рэжыму было б разумна сябе яшчэ аднаго апанента заводзіць на міжнароднай арэне, бо японцы могуць павесці сябе і па-іншаму, не так стрымана, як яны рабілі да гэтага часу. Ну і тэму на завяршэнне не можам і абысці, гэта тэму таго, што лётае ў беларускім небе. Два аспекта. Вернемся трошку на адзін дзень назад, калі быў абстрэл Львова, і па звестках беларускага гаюна адзін з кінжалаў праляцеў над тэрыторыяй Беларусі. Пытанне ёсць просто ад нашага гледача. Шчыры беларус пытаецца: па міжнародным праве якая віна на Беларусі за тое, што ракеты і шахеды ляцяць праз нас і забіваюць людзей? Насамрэч гэта можа разглядацца як саўдзел у агрэсіі, і нават у першыя тыдні вайны я памятаю, што падобная сітуацыя была ў Малдове, калі праз яе тэрыторыю праляталі
здаецца, калібры з Чорнага мора, запушчаныя з Чорнага мора, і былі пэўныя пытанні, як так атрымалася, што скарысталіся паветранай прасторай Малдовы для атакі супраць Украіны. Што тычыцца нашай краіны, то на сённяшні дзень саўдзел у агрэсіі супраць Расіі ніякім чынам ужо не аспрэчваецца. Гэта відавочны факт. І больш за тое, гэта штодзённы факт. Іншая справа, што паветраная прастора ўжо стала такім прахадным дваром для шахедаў, для кінжалаў, для нейкіх іншых ракет. І гэта, конечно, не мяжа. Мы разумеем, што гэта можа адбывацца і надалей, бо гэтыя залёты шахедаў з тэрыторыі Украіны у Беларусь, расійскіх шахедаў, падкрэсліваем, яны становяцца ўсё больш і больш частымі. Фактычна яны адбываюцца там раз на тыдзень мінімум. Пролёт кінжала праз тэрыторыю Беларусі, у выніку чаго быў атакаваны Кіеў, даруйце, Львів, і загінулі грамадскія людзі, цывільныя людзі, то, конечно, это таксама такі трагічны момант у гісторыі Лукашэнкі, праўлення Лукашэнкі, які дазваляе расіянам выкарыстоўваць нашу паветраную прастору, нашу інфраструктуру дзеля атакі супраць мірнае насельніцтва Украіны. Это адно з тых злачынстваў, які абавязкова будзе ўзгадана, я думаю, тады, калі будуць падводзіцца вынікі яго кіравання. Ну і сённяшняй ночы падзеі, хаця сёння просто гэта было масава і відавочна, калі раней там залеталі шахеды, хтосьці там летаў альбо падаў, альбо вылетаў з тэрыторыі Беларусі, потым аднаго збілі, а зараз 8 заляцела паводле беларускага ГНА, 2 шахедаў збілі, астатнія ці то вярнуліся адкуль ляцелі, ці то пападалі невядома самі. Вот гэтая сама сітуацыя, пра што яна сведчыць з двух поглядаў. То есть вот Лукашенко пачаў дзейнічаць больш рашуча ў дачыненні да гэтых шахедаў, без розніцы там летальных апаратаў, без розніцы чые яны. Мае значэнне, што яны расійскія. Як это будзе раскручвацца, якое развіццё вы бачыце ўсёй этой сітуацыі? Цікавая была рэакцыя афіцыйных уладаў на гэтыя інцыдэнты. Да гэтага часу просто яны моўчкі суправаджалі гэтыя падзеі, ніякім чынам не каментавалі, хаця все ведаюць, што гэта расійскія шахеды, якія залетаюць в паветраную прастору Беларусі, якія пагражаюць жыццю і здароўю, маёмасці беларусаў. Што мы бачылі гэтай ноччу, што насамрэч ужо адбыўся нейкі інцыдэнт, быў пажар там у нейкім гаражным комплексе. І тут бачым разгубленасць рэжыма. Яны не ведаюць, як гэта каментаваць. То бок іх найбліжэйшы саюзнік Расія фактычна пачынаюць пагражаць нацыянальнай бяспецы і абароне Беларусі. Ім вельмі складана выкруціцца з гэтай сітуацыі. Бачылі нават заявы расійскага амбасадара у Беларусі. Не, даруйце, Мезенцаў зараз. Мезенцева, да. Так. Вот, дарэчы, вот просто ваше меркаванне. Вот ён сапраўды ідыёт, или ён нас усіх за ідыётаў лічыць, вот з такімі каментарамі? Я думаю, шмат якая прапаганда, і калі раскласці па палічках, то яна выглядае такім чынам, што нас трымаюць за ідыётаў, ці хочуць зрабіць ідыётамі ў выніку спажывання такой прапаганды і дэзінфармацыі. То бок это хлусня, якая абсолютна відавочная, это перакручаныя факты. Дык вось, мы бачым, што ў разгубленасці і расіяне, у разгубленасці і афіцыялы ў Менску, якія не могуць дакладна патлумачыць, што адбываецца. Але гэта таксама ў пэўным сэнсе ставіць пытанне пра тое, наколькі надзейная абарона, нацыянальная абарона Беларусі, ці яна адпавядае нацыянальным інтарэсам, як насамрэч і разбураюцца цалкам словы Лукашэнкі пра тое, што ён зычыць міру украінцам, мірнага неба, з якога падаюць кінжалы, які прыляцелі з паветранай прасторы, якую кантралюе нібыта сам Лукашенко. Так што тут вельмі шмат пытанняў, і ўсе гэтыя пытанні не на карысці рэжыму, не на карысць узаемадзеяння з Расіі, не на карысць таго, як выглядае на сённяшні дзень суверэнітэт Беларусі, калі тут фактычна прахадны двор і адбываецца все, што заўгодна, а пра гэта нават ніхто нічого не можа толкам патлумачыць, што адбываецца. Але усе вот такія незразумелыя сітуацыі, як толькі там Z-прапаганда расійская пачынала крычаць, ну, умоўна кажучы, зайшлі украінскія ВСУ у Курскую вобласць, гэта Лукашенко вінаваты, бо адвёў там свае войскі, яшчэ там нешта было.
і тут наколькі я гляжу інфармацыю, з'яўляюцца ўжо в этих Z-каналах інфармацыя про то, это ВСУ атакавала. Калі адтуль ідзе ізноўку такі інфармацыйны наезд і пасыл, якая можа быць рэакцыя Лукашэнкі? Ізноўку скажа, як у інтэрв'ю этому расійскаму прапагандысту: надоело в конце-то концов, это вот украинцы и что? Давайте пойдем на них войной? Ну, я думаю, зараз Лукашенко будзе старацца маўчаць па гэтых інцыдэнтах, таму што, ну, сапраўды крайне незручная сітуацыя для таго, каб е каментаваць на сваю карысць, каб паказваць і тое, што ён кантралюе сітуацыю, тое, што ёсць некая ўзгодненасць. Такая сітуацыя для Лукашэнкі будзе складаная. Я не чакаю ад яго нейкіх такіх сур'ёзных каментароў на гэтую тэму, але цікава, што расіяны таксама спрабуюць нейкім чынам тут уздзейнічаць на Лукашэнку, далей заганяць яго ў куток, таму што, ну, нават з пункту гледжання Расіі удзел беларускіх войсках у вайне супраць Украіны — гэта вельмі сур'ёзная авантура і рызыка, якая можа абсолютно непрадказальна адбіцца на інтарэсах самой Расіі. Таму, ну, мы гаворым, што рашэнне аб неудзеле ці не адпраўцы беларускіх вайсковых, яно насамрэч грунтавалася на тым, каб, ну, ніякім чынам зноў не разгойдаць сітуацыю Беларусі, бо гэта можа адбіцца на інтарэсах Расіі. Памятаем, як у 2020 годзе расіяне рэагавалі вельмі і вельмі станоўча і прыязна на пратэсты ў Беларусі, як былі гэтыя пераклічкі з рознымі расійскімі гарадамі на далёкім усходзе, нават гэта заўважалі і падымалі беларускія сцягі і крычалі «Жыве Беларусь». Думаю, што Путін таксама гэта заўважыў. Яму такія гісторыі на сваёй тэрыторыі зусім не патрэбныя. І каб пазбегнуць паўтору такой сітуацыі, каб пазбегнуць гэтых рызыкаў, яны пабаяліся уводзіць ці кідаць у бой беларускія войскі. Ну что ж, паціху, бачыце, напрацоўваем імідж каментатара у Валерыя Кавалеўскага. Амаль 900 гледачоў у нас у стрыме зараз, таму яшчэ раз нагадываю ўсім пра неабходнасць падпісацца на сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Падпісывайцеся, пакуль, здаецца, яшчэ не прызнаныя экстрэмісткімі. Мой твиттер-аккаунт недавно быў прызнаны, што цікава, нават за 3,5 гады працы ў камандзе Светланы Ціхановскай. Гэты твиттер-аккаунт ніхто нікога не цікавіў, там ці ён не кранаў сэрцы лукашыстаў. А вось зараз, магчыма, сама ідэя еўраатлантычнай Беларусі не даспадобы ні Крамлю, ні сённяшняму Менску. Таму яны паспрабавалі вось такім чынам пазначыць, маркіраваць сам гэты твиттер-аккаунт, але іншыя сацыяльныя сеткі на сённяшні дзень застаюцца вольнымі. Так што спакойна, ну, але ўсё ж таки з пэўнымі перасцярогамі, бо мы ведаем, як інагда не да законаў працуе і ў зваротным такім накірунку, што бяруцца, што некалі вот там вот было. Такім чынам, дзякуй вялікі спадар Валерый Кавалеўскі. Я яшчэ раз нагадаю, спадар Валерый у нас рэгулярны з'яўляецца в эфіры, і рэгулярны эксперт, рэгулярны каментатар. Раз на 2 тыдні ён у нас у эфіры па чацвяргах, так што не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорады, поставить свою подобайку, натиснуть на звоночек, каб не пропустить наступную нашу сустрэчу. Дякую вялікі, жыве Беларусь. Дякую вам, жыве.